Обсуждали каждую деталь этого здания, пытаясь уместить вот в эти отведенные им деньги все, что только может быть. Государственный художественный музей считался третьим после Третьяковской галереи Русского музея. Вот за эти 9 месяцев Михалаб, можно сказать, родил музей. Пра мастацкае чуццё Аладавай ходзяць легенды, а магчыма, гэта і не легенды. Яна адчувала шэдэўр, нават калі той знаходзіўся ў зусім жахлівым стане. Спрашивали: «Елена Васильевна, а что у вас за метод? Как вы определяете подлинность?» А я смотрю, смотрю и определяю. Дакументальны фільм да 80-годдзя Нацыянальнага мастацкага музея Рэспублікі Беларусь. Дом, дзе жыве мастацтва. Мы сапраўды можам паказаць, што ў нас ёсць. Па буднях на Беларусь 3.